у одроджених сям'ю. Бог ёсць любов, нас грешных не откину, а Сына в свет Збавителем послал, каб на себе взял наши провины, каб нам життя і у усиновлення дав. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на вігілійній святої мші 16-ї неділі звичайної. Опошню неділю ми чули сейбіці, які виходять сеять. І в гэтых притчах пан Єсус паспрабуе людям растлумачыць о валадарстве небесным. Сённяшняе Євангеліє ми так само почуємо об чоловіку, який виходить і сеє добре зерня, але приходить ворог, сатана, який бросає колосовники. І каб не вирвати пшеницю, добрую пшеницю, пан Єсус каже, каб гэты колосовники засталіся на своїм місці. Бог не розділяє добрих від злих, Бог засюди чекає на вертання кожного чоловіка. Спочатку святої мши представимо доброму Богу наші інтенції і просьби, з якими сьогодні приходимо до Його. Я падчас гэтай Еўхарыстыі буду молитися за померлого Бутаревича Антонія у першую гадавіну пасля яго смерці, просячы добрага Бога, каб прабачыў усе яго грахі і вёў яго ў валадарства небеснае. Цяпер, каб годна перажыць на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкою, словом, учынкамі, занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владар небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий,
толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих, и помножаю их дары Своей ласки, каб с живой верой, надеей и любовью яны завсёды верно заховали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живей володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги мудрості Соломона. Апроч Цябе няма Бога, які клапоціцца аб усім, таму ты не павінен даказваць, што судзіш справядліва. Твая моц – гэта пачатак справядлівасці, і тваё панаванне над усім робіць цябе ласкавым. Ты паказваеш магутнасць, калі не веруць у дасканаласць тваёй моцы, і выкрываеш дзёрзкасць тых, хто яе ўсведамляе. Ты ж, маючы ўладу, у ласкавасці судзіш і вельмі далікатна кіруеш намі. Калі ты пажадаеш, маеш моц. Такімі справамі ты навучыў народ свой, што справядлівы павінен быць ласкавым, і даў сваім сынам добрую надзею на вяртанне пасля грахоў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пане, Ти добрий і милосердний. Пане, Ти добрий і милосердний. Ти, Пане, добрий і вибачливий, шмат милостивый до всіх, хто Тебе закликає. Почуй, Пане, молитву мою, прислухайся до голосу моего моления. Пане, Ты добрый и милосердный. Усе народы, створенные Тобою, прийдуть і поклоняться перед Твоїм обличчям, Пане, і будуть прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і чиниш цуди. Ти Бог, Ти одиний. Пане, Ти добрий і милосердний. Але Ти, Пане, Бог милосердний і ласкавий, шмат милостивий, довготерпливий і вірний. Погляди на мене і змилуйся надо мною. Пане, Ти добрий і милосердний. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаем, об чим треба молитися, але сам Дух заступається за нас стагнаннями невимовними. Той же, хто дослідує серце, ведає, яка думка у Духа, бо Ён заступається за святих по волі Божій. Це Слово Божие. Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы володарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус прапанаваў людзям іншую прыпавесць, кажучы: «Валадарства нябеснае падобна да чалавека, які пасеяў добрае насенне на полі сваім. Калі ж людзі спалі, прыйшоў вораг яго і пасеяў між пшаніцаю каласоўнік і пайшоў. Калі ж збожжа ўзышло і дало плод, тады паказаўся каласоўнік. Прыйшоўшы ж, слугі гаспадара дому сказалі яму: «Пане, ці ж не добрае насенне пасеяў ты на полі сваім? Адкуль жа на ім каласоўнік?» Ён жа сказаў ім: «Вораг зрабіў гэта». А слугі сказалі яму: «Хочаш, мы пайдзем выпалаць яго?» Але ён сказаў: «Не, каб выбіраючы каласоўнік, вы не павырывалі разам з ім і пшаніцы. Пакіньце расці разам тое і другое да жніва. І ў час жніва я скажу жняцам: збярыце спачатку каласоўнік і звяжыце яе ў пучкі, каб спаліць, а пшаніцу збярыце ў гумно маё». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка. Міланы Христе Пану, дарагія браты і сёстры, як бачым, апошняй нядзелі і сёння таксама мы чуем пра земляробства. І Пан Езус параўноўвае валадарства нябеснае да гаспадара. Адзін гаспадар пасеяў вельмі добрае насенне, добрае зерне, неабыякавае. Ён выбраў найлепшае насенне, падрыхтаваў зямлю сумленна і з любоўю выканаў сваю працу. Можна сказаць, што ён зрабіў усё, што трэба было зрабіць. Але калі людзі спалі, прыйшоў вораг. Ён прыйшоў начы ціха, так, каб ніхто яго не заўважыў, і паміж пшаніцай пасеяў каласоўнік. Гэта надзвычай важны вобраз. Езус хоча сказаць нам, што Бог заўсёды сее добрае, ніколі зла. Усё, што стварыў Бог у старым запавеце, мы таксама чуем, было зроблена з добра, усё было добрае. Чалавек быў створаны добрым, свет выйшаў з Божых рук прыгожы, любоў, сям'я, сяброўства, касцёл, сумленне, праўда. Усё гэта з'яўляецца добрым. Але існуе нехта, хто ненавідзіць Бога і ненавідзіць чалавека. Ім з'яўляецца сатана, д'ябал. Яго адзіная задача – это знішчыць тое, што пасеяў Бог. Звярніце ўвагу, што вораг не ўмее ствараць свайго поля. У яго няма свайго нават зерня. Ён можа толькі сапсаваць тое, што было зроблена добром, так, што было зроблена Богам. Вось гэта функцыя сатаны – нішчыць тое, што добрае. Вось нават просты прыклад, што такое зло? Як адказаць на гэта пытанне вось людзям? Што такое зло? Вельмі проста, калісьці для моладзі тлумачу гэта вельмі простым з лекцыі фізікі, які дзеці вывучаюць у школе. Бо калі б я вам задаў бы такое пытанне, чи існуе цемра, то кожны бы сказаў, будзе ноч, будзе цемра, но сапраўды цемры няма, яна не існее. Бо цемра – гэта адсутнасць святла. Таксама ці існее холад? Холад не існее. Так, бо холад – гэта адсутнасць цяпла. І таму, што такое зло? Зло – гэта адсутнасць добра. Вось там, дзе мы забіраем добро, там, дзе мы забіраем любоў, вось там прысутнічае зло. Вось тады входзіць д'ябал, і там пачынае рабіць нешта сваё. Паглядзіце, дарагія браты і сёстры, вось так дзейнічае д'ябал. Ён не стварае нічога новага, ён паразітуе на дабры. Хлусня – гэта скажэнне праўды, нявіннасць – гэта разбурэнне любові, вайна – гэта разбурэнне міру, і грэх – гэта разбурэнне святасці чалавека. Таму не здзіўляемся, што ў нашым жыцці побач з дабром заўсёды з'яўляецца і зло. Гэта не азначае, што Бог перастаў клапаціцца пра нас.
гэта не азначае, што Бог прайграў. Гэта азначае толькі тое, што вораг ўсё яшчэ дзейнічае ў нашым жыцці. І вось можна прыйсці да канкрэтнага пытання, якія задаюць людзі па ўсяму свеце. Калі Бог усемагутны, чаму Ён адразу не знішчыць усё зло? Чаму дазваляе каласоўніку расці разам з пшаніцай? Чаму ў свеце войны, цярпенне, хваробы, несправядлівасць? Чаму побач са святымі людзьмі жывуць таксама злыя людзі? Чаму ў касцёле таксама знаходзяцца людзі грэшныя? Вось гэта пытанне многія задаюць людзі. Калі Бог усемагутны, то чаму столькі зла на зямлі? І менавіта гэта Евангелие, которое мы сёння пачулі, яно дае адказ на наше пытанне. Калі слугі ўбачылі каласоўнік, яны адразу прапанавалі гаспадару вельмі простае рашэнне. Давай мы ўсё выкасім. Давай мы збярэм гэты каласоўнік. Іншымі словамі, давай мы пазабіваем усіх грэшнікаў, усіх злых людзей, той, хто не робіць добра. Ведь калі не будзе грэшнікаў, не будзе і граху. Выкасім іх. На што Бог сваёй логікай, сваёй мудрасці адказвае не. Каб збіраючы каласоўнікі, вы разам з імі не вырвалі пшаніцы. Чаму? Таму што карані пшаніцы і каласоўніка пераплятаюцца паміж сабой. Калі б слугі пачалі вырываць каласоўнікі, яны вельмі лёгка маглі б знішчыць таксама добрую пшаніцу. Гаспадар не хоча рызыкаваць страты хоць бы аднаго каласку пшаніцы. І гэта вобраз бясконцай Божай мудрасці. Мы вельмі часта глядзім павярхоўна. Нам здаецца, што ўсё зразумела. Гэты чалавек добры, а вось гэты злы. Гэта варта ратаваць, а гэтага не. Гэты чалавек алкаголік, ён стратны, ўсё, няма яго сэнсу яму дапамагаць. Але Бог бачыць інакш, дарагія браты і сёстры. Бачыць мінулае і будучыню. Бачыць тое, чаго мы не здольныя заўважыць. Колькі разоў чалавек, які здаваўся цалкам страчаны ў вачах людзей, пазней становіцца вялікім святым. Просты прыклад. Вось прыйшоў бы тут чалавек, які бы праследаваў вашу сям'ю за то, што вы ходзіце да касцёла, сажаў бы вашых родных і блізкіх да турмы, прыследаваў, а нават быў бы сведкам таго, што трэба і забіць гэтага чалавека. Вось ці далі бы вы шанец гэтаму чалавеку? Можа, хто бы і даў. Але больш сказалі, не, абсалютна, дзе? Такі злы чалавек. А ім з'яўляецца святы Павел. Ён пераследаваў, ён сажаў у турмы, разбіваў сем'і і быў сведкам смерці Стэфана. Але што Бог з яго зрабіў? Святым і апосталам усіх народаў. Дзякуючы яму, святому Паўлу, вера пашла па-за граніцы Єрусалема. Пашла далей. Святы Аўгустын таксама шмат гадоў жыў далёк ад Бога. Святая Моніка, яго матка, 30 гадоў малілася, каб ён толькі стаў хрысціянінам. Калі б мы спыталіся людзей таго часу, ці Аўгустын гэта святы, усе б адказалі бы, ты што? Ты паглядзі, як ён жыве. Это нереальна, ён точно не будзе святым. Але як мы бачым, Бог бачыць сэрца чалавека і бачыць яго будучыню і дае яму шанец. Святы Аўгустын становіцца не толькі святым, але найвялікшым доктарам касцёла. Таксама і разбойнік, які вісеў на крыжы разам з Хрыстом. Для людзей ён быў страчаны, для Бога не. Бог яму кажа, сёння будзеш разам са мной у раі. Чаму чалавек так паступае? Бо не бачыць будучыню яго. Ведаеце, дарагія браты і сёстры, чалавек можа змяніцца. Бог заўсёды будзе за яго бароцца да канца. Тое, што сёння выглядае каласоўнік, то, што мы бачым як каласоўнік, заўтра можа прынесці цудоўны плён на вяртанне. Бог дае час. Ведаеце, вельмі шмат пачуў ад людзей такую думку. Проша ксендза, чаму вось гэты алкаголік пад крамай, ён не памірае, а маё дзіцё памёрла? Чаму так адбываецца? Чаму гэты дрэнны чалавек жыве, а хтосьці з маіх родных і блізкіх ужо памёр? Дзе гэтым усё справядлівасць? Бо Бог дае час.
час для кожнага чалавека, каб ён навярнуўся. Менавіта таму не вырываюцца каласоўнікі адразу. Як жа часта мы хацелі б судзіць людзей, вельмі лёгка прыплятаць ярлыкі да чалавека. Яго ўжо не можна змяніць, гэты чалавек безнадзейны, гэты чалавек дрэнны, а між тым Бог кажа: пачакай, не вынось прысуды, не абгаворвай, не стаў ярлыкі на чалавеку, які належаць да мяне. Не вынось прысуды, бо яны належаць да мяне. Паглядзіце, дарагія браты і сёстры, як часта мы памятаем толькі дрэнныя моманты у жыцці чалавека. Дзе яго нага паткнулася. Вось там, дзе ён нешта зрабіў не так. А вось чамусьці мы не памятаем усе добрыя моманты жыцця чалавека. Колькі ён добра зрабіў. От дрэннае мы добра памятаем, але вось гэтае добрае, на жаль, не. Бог ненавідзіць грэх, і гэта праўда. Але ніколі не перастае любіць грэшніка. Бог любіць людзей. І гэта велізарная розніца. Просты прыклад. Бацькі часта гэта перажываюць. Дзіця робіць памылкі, бывае непаслухмяным, часам адыходзіць ад Бога, і тады бацькі церпяць, але не перастаюць любіць яго. Яны не перастаюць любіць сваё дзіця ніколі. Яны чакаюць, моляцца, вераць, што яно яшчэ вернецца. І вось таксама Пан Бог. Мы можам адысці ад Бога на многія гады, але ўсё роўна Бог будзе цябе чакаць, Ён дабе цябе шанс. Сённяшняя прыпавесць адначасова з'яўляецца перасцярогай таксама для нас. Бо лёгка слухаць гэта Евангелие, думаць выключна пра іншых людзей, думаць пра тых, хто чыніць зло. А між тым Езус хоча, каб мы найперш паглядзелі на ўласнае сэрца. Бо праўда такая, што ў кожным з нас адначасова расце і пшаніца, і каласоўнік. З жыцця іншых людзей, а клопат пра ўласнае сэрца. Святыя сталі святымі не таму, што ўвесь час ацэньвалі іншых людзей. Яны сталі святымі таму, што кожны дзень дазвалялі Богу ачышчаць сваё ўласнае сэрца, сваё поле. Езус заканчвае прыпавесць, кажучы пра жніво. Прыйдзе дзень, калі Бог аддзеліць пшаніцу ад каласоўнікаў. Падзеліць. І гэта вельмі важна для нас. Сёння яшчэ мы маем час міласэрнасці, але калісьці наступіць час справядлівасці Божай. Кожны чалавек паўстане перад Богам і адкажа за сваё жыццё. Гэта таксама кажа нам Евангелие. Калі мы памрэм, кожны з нас стане перад Богам і будзем адказваць за сваё жыццё. Як я пражыў, як я абрабіў сваё поле, сваё жніво. Гэта не павінна напаўняць нас страхам, але павінна захвоціць кожнага з нас да навяртання. Сёння яшчэ мы можам змяніць сваё жыццё. Сёння яшчэ можаш паяднацца з Богам. Сёння яшчэ можаш прабачыць таму, з кім ужо шмат гадоў не размаўляеш. Сёння яшчэ можаш вярнуцца да споведзі. Сёння яшчэ можаш нанова пачаць маліцца. Мы не ведаем, калі гэта наступіць. Ніхто з нас не ведае, калі Пан Бог пакліча цябе да сябе. Але гэта павінна мяне зматываваць, каб ісці дарогай на вяртанне. Калі я бачу, што я грашу і нічога з гэтым не раблю, вось сёння ты маеш гэты час. Пачні змяняцца. Пачні нанова нешта змяняць у сваім жыцці. Вельмі лёгка прыходзіць і казаць: ну я слабы грэшнік. Але што я раблю, каб пасля споведзі змяніць нешта ў сябе? Ці беру я хаця бы адно пастанаўленне, каб змяніць нешта? Вось я маю грэх, у мяне паўтараецца. Але вось ці змяняю я што-небудзь у сябе? Вось гэта важнае пытанне. Сёння ты яшчэ маеш гэты час, заўтра невядома. І на заканчэнне варта запомніць 3 простыя праўды, якія вынікаюць з гэтага сённяшняга Евангелія. Па-першае, Бог заўсёды сее дабро. Калі ў нашым жыцці з'яўляецца зло, яно не паходзіць ад Бога, але ад ворага, які сапраўды знішчыць Божую справу. Па-другое, Бог надзвычай цярплівы. Не таму, што не бачыць зла,
але таму, што дае чалавеку час да навяртання. Кожны дзень нашага жыцця з'яўляецца доказам Божай міласэрнасці. І па-трэцяе, нашым заданнем не з'яўляецца вынясенне прысудаў іншых, але клопат пра тое, каб у нашым сэрцы было ўсё больш пшаніцы, а з кожным днём усё менш каласоўніка. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага, небачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, і ўцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны, пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, добрага пастара, давера міласэрнаму Богу нашыя малітвы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб яго няспынна напаўняў і ім заўсёды кіраваў Дух Святы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары пазналі Евангелие Хрыста і паводле яго жылі. Цябе просім. Молімся за тых, хто сее зло ў свеце, каб яны пакаяліся і правілі свае ўчынкі. Цябе просім. Молімся за тых, хто робіць нам добро, каб Бог узнагарадзіў іх сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой мшы за памерлага Бутарэвіча Антонія ў першую гадавіну пасля яго смерці, просячы добрага Бога, каб прабачыў усе яго грахі і вёў яго ў валадарства нябеснае. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы былі сейбітамі добра ў свеце. Цябе просім. Божа Ойча, міласэрнасці, дай нам Духа Святога, Духа любові, Духа Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дай, добрый Божа, заруй сонца бачыць, Тваёю ласкай захавай ад грэху, к Табе ўздыхае, маё сэрца плачыць. Дай Тваёй сіле мне знайсці патеху. Табе малюся, Божа міласцівы, дай мне убачыць свет Твой найяснейшы, Цябе самога і ўсе ў небе дзівы, на векі вечны, Божа наймілейшы. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяры з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам, всяму Христолу Святому. Усемагутны Божа, Ты ўсё, усе ахвяры старога запавету змяніў адзіна дасканалай ахвярай. Прымі дары адданых Табе слугаў
як прыняў дары справядлівага Абеля, і асвяці іх, каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Твоей велічы, паслужыла ўсім да збаўлення праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вамі, I z duchem Twoim угору серце, uznosим ich do Pana. падзякуем Пану Богу нашаму. Godne гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму єднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення. Дякуючи, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, приймаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго, Антонія, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Ісуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче всемогутны,
у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое. Просим Тебе, Пане, збав нас сяго злога, дай ласкаво супокой дні наши, да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны сялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прысця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей адарыць яго супокоем и еднасцю, які жывеш и валадарыш на веки вечныя. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Покой вам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты вошел до мяне, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. У знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий без світи, правдивий Бог, стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашаной пред Паном верный люд. Веди меня, Боже, веди меня, Боже, прости мруи ветер, прости мруи ветер, туди, де убачу, туди, де убачу, збавлення святло. Веди меня, Боже, веди меня, Боже, прости мруи ветер, прости мруи ветер, туди, де убачу, туди, де убачу, збавлення святло. Боже, к Тебе иду, Боже, к Тебе шукаю.
Молимся. Просим Тебя, Божа, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил на святейшим сакраментам, и ученик Апьон, покинувши старую граховность, перешел до нового життя от цнотах, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую, великие, дорогие братья и сестры, за дар супольной молитвы. На сегодняшний вечер примите Божие благословенство. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите с упокоя Христа. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спявайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай Ему, Пане, а світло вічне нехай Ему світить. Вічний odpoczynek дай Ему, Пане, а світло вічне нехай Ему світить. Вічний odpoczynek дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Амен. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсюди, и на веки вечные. Амен. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні,
Будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амин. У ім'я Отця і Сина